Дхаммапада. Раздел 25. Манах. Стрыманасць, дарэчы, ў зроку. Гэтаксама, як і ў слыху. Стрыманасць, дарэчы, ў нюху. Гэтаксама, як і ў смаку. Стрыманасць пасуе целу. Гэтаксама, як і мове. Стрыманасць пасуе мыслі. Ува ўсім яна пасуе. Цалкам стрыманы пустэльнік ад усіх пакутаў вольны. Хто рукам нагам сваім гаспадар, у прамове і ўсім чыста стрыманы, поўны радасці і непахіснасці, у самоце шчасны, вось той манах. Той, хто мантры прамаўляе, не напышлівыя глупствы, праясняе сэнс вучэння, і яго прыемна слухаць. Верны Дхамме, рады Дхамме, Дхаммаю заняты ў думках, паслухмяны ёй, пустэльнік слушнай Дхаммы не пакіне. Свой уласны шлях пільнуй ты, а чужому не зайздросці. Хто чужому пазайздросціць, той самадхі не дасягне. Хоць манах і не маетны, бо пра выгаду не дбае, шанаваныя багамі чысціня яго і пільнасць. Хто імя і форму рэчаў не багоміць, а не крышку, па няісным, хто не тужыць, называецца манахам. Той манах, што пэўны ў ласцы і вучэнню Будды верны, той здаволены і вольны ад усіх мінучых з'яваў. Разгружай, манах, свой човен, ён шпарчэй парожнім плычме. Без пажады і без гневу даплывеш ты да ніббаны. 5 малых і вялікіх путаў, 5 прывязанасцяў скінуў, 5 даброчаў практыкуе. Быстрыню агораў, кажуць. Медытуй, манах, добрасумленна, не разбэшчвай мысль у асалодах, не глынай жалезную прынаду, каб пасля не наракаць у пекле. Тхьяны не дасягне дурань, мудрасці ж няма без тхьяны. Засяроджаны і мудры ад ніббаны недалёка. Хто сыходзіць у пустэльню са спакойнай мыслю, поўны радасці звышчалавечай, зразумеўшы слушна Дхамму. Цешыцца штораз, як бачыць узнікненне і знікненне пачуццёвых утварэнняў. Гэткі знае неўміручасць. Вось з чаго пачне разумны, калі хоча стаць манахам. З пільнасці і з дысцыпліны і з абмежавання хэнці. Знайся з добрымі сябрамі,
здабывай на хлеб бязгрэшна, да людзей прыязна стаўся і паводься, як належыць. Гэтак радасць ты здабудзеш і канец пакутам знойдзеш. Як язьмін свае суквецці, што пачэзлі, абтрасае, гэтак жарсць сваю і нянавісць абтрасі з сябе, пустэльнік. Хто ціхмяны целам, мовай, не збянтэжаны, да свецкіх абыякавы выгодаў, той завецца утаймаваны. Сам сабою ты кіруеш, сам сябе ў руках трымаеш. Пільны і заўжды прытомны будзе шчасна жыць пустэльнік. Сам ты уласны гаспадар і ўласны лёс. Сябе самога, як гандляр каня кілзае зухаватага, таймуй ты. Поўны радасці пустэльнік з вераю ў вучэнне Будды набывае стан спакою, безумоўнасці і шчасця. Малады манах, што шчыра вызнае вучэнне Будды, панад гэтым светам ззяе, быў начы бясхмарнай месяц.